С пачатку года 145 тысяч жыхароў Еўрасаюза наведалі нашу краіну без віз, паведамляе дзяржаўны пагранічны камітэт Беларусі. А ўсяго са стартам дзеяння рэжыму без віз з 15 красавіка 2022 у нашай краіне пабывала амаль 950 тысяч замежнікаў. Так, з 1 студзеня магчымасцю наведаць Беларусь карысталіся 54 829 жыхароў Латвіі, 60 329 грамадзян Літвы, а таксама 29 849 Польшчы. Пасля ўвядзення 19 ліпеня так званага пашыранага безвізу нашу краіну наведалі звыш 3300 замежнікаў з 35 еўрапейскіх краін. Па-ранейшаму сярод гасцей найбольш жыхароў Германіі, якія едуць у Беларусь па новым парадку. Іх 38% ад агульнай колькасці турыстаў. Акрамя таго, у складзеную тройку краін, грамадзяне якіх часцей за іншых выбіралі беларускі напрамак для ўражанняў і адпачынку, уваходзяць Эстонія і Італія.